Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук і як звычайна абмярковаем падзеі ў Беларусі і за яе межамі, і ўсе свежыя і актуальныя падзеі і аналітыку мы зараз зробім вам разам з палітычным аналітыкам інфармацыйнага агентства Позірк Александром Класкоўскім. Добрый день, спадар Александр. Добрый день. Ну, перш чым мы пачнем, я хочу сапраўды усіх вас скіраваць на телеграм-канал спадара Александра. Подписывайтеся, калі гэта не зрабілі. Ну і безумоўна сачыце за яго аналітыкай, яго за матэрыяламі на Позірку, як у телеграм-канале Позірка, так і на сайце. Ну і зараз да апошніх навінаў. Кажуць, што нібыта тыя рэтрансляторы, якія накіроўвалі расійскія шахеды на тылавыя заходнія рэгіёны Украіны з Беларусі ўсё ж таки былі адключаныя. Але вот я зараз слухаю прапаганду. Ходзіць по полю азаронак с Дермантам і расказваюць про тое. Самі про рэтрансляторы, што яны стаяць, прыдумалі. Самі напалохаліся і самі зараз разганяюць, што іх адключылі, таму што паднялі хвалю і трэба было неяк выходзіць. Так што прыдумывалі, панапалохваліся і ўсё астатняе. Вы сярод такіх былі, спадар Александр, сярод тых, хто прыдумываў пра рэтрансляторы, ці тых, хто палохаўся? Ну, калі казаць пра гэтых прапагандыстаў, то такая ў іх няўдзячная місія. І, дарэчы, учора ўвечары, калі я вось гэта паведамленне Зеленскага каментаваў па гарачых слядах, я спрагназаваў, што будзе з вуснаў прапаганды Лукашэнкавай, а можа і з ягоных вуснаў яшчэ прагучыць. Ён сёння сустракаецца з губернатарам Маскоўскай вобласці, што ніякіх рэтранслятораў не было. Ну, натуральна, калі ён адкруціў назад, калі гэтай, кажучы ягонымі словамі, ненахіляльны лідар ўсё ж такі саступіў Кіеву, саступіў мацнейшым, сур'ёзна ўспрыняў іх пагрозы, то трэба ж неяк захаваць твар. Вось таму і будуць дзяўбці і азаронак, і Дермант, і іншыя, то гэта прымроілася Зеленскаму. Яшчэ могуць і чарговы раз яго абразіць, скажуць, што там накурыўся ці нанюхаўся і прымроілася яму. Але калі казаць пра ўсё ж таки сур'ёзна пра ўсю гэтую сітуацыю з рэтрансляторамі, шмат дзідаў ламалася напярэдадні, там ужо нават хтосьці ў сваіх рэсурсах адлічваў дні, колькі ўжо да гэтага моманту заканчэння ультыматуму, што будзе молаты накавальня і ўсё астатняе. Якія былі вашыя прагнозы? Ну, я ведаю, але самі вот як вы разважалі, якія былі чаканні і ці спраўдзіліся яны ад усёй гэтай сітуацыі, і ці да часу, ці своечасова івогуле ці трэба было выстаўляць Зеленскаму гэты ультыматум, таму што шмат хто пачаў папракаць Зеленскага, што, маўляў, навошта ён эскалуе. Я думаю, што з боку Украіны гэта прадуманая ІПСА, як цяпер модна казаць, інфармацыйна-псіхалагічная спецаперацыя. Я яе звязваю з тым, што на пасаду кіраўніка офіса прэзідэнта Украіны на пачатку года прыйшоў ас разведкі Кирилла Буданов. І я думаю, што гэта ягоная распрацоўка, таму што Зеленскі і іншыя украінскія спікеры пачалі бамбіць Лукашэнку яшчэ са студзеня сёлета. І вось гэтыя пагрозы Мадзяра, камандуючага сіламі беспілотных сістэм Украіны, прычым такія вельмі адкрытыя, празрыстыя, з намёкам на пагрозу асабіста жыццю правадыра беларускага рэжыму. Усё гэта былі этапы ці аспекты вось гэтай спецаперацыі. Раней, да пары да часу, Кіеў пасля пачатку шырокамаштабнай вайны прытрымліваўся прынцыпу не злаваць дзеда. Ну, гучала шмат разоў, што нам не патрэбен другі фронт і гэтак далей. Таму і з той жа Святланай Ціхановскай не хацеў Зеленскі сустракацца, хоць мне і тады гэта было смешна, гэта былі такія перасцярогі дарэмныя. Уявіць сабе, што Зеленскі там 2 ці 3 гады таму сустрэўся з Ціхановскай, Лукашенко сказаў бы: «Усё, я абвяшчаю Украіне вайну». Ну, не. Але патрэбен быў час, украінцы адчулі сваю сілу,
іх дроны цяпер б'юць далёка, б'юць прыцэльна, Москва гарыць. Вось многія не хаваюць, не ўтойваюць свайго захаплення ад гэтай карціны. Канешне, ўсё гэта жахліва, ну але ж вайна вяртаецца туды, адкуль яна сыходзіць, гэта непазбежны закон. Так што тут усё заканамерна. І вось Лукашенко ўсё гэта адчуў, ўсё гэта ўбачыў, і ён як такая чуйная палітычная жывёла, калі што гэта не я, гэта выраз Арыстоцеля, ён адчуў, што пахне смажаным і што тут ужо лепей не казыраць арэшнікам, не казаць, што мы з Владимиром Владимировичем тут усіх парвём, калі што, а лепей ціхенька саступіць. Я думаю, што былі перамовы па закрытых каналах з Кіевам. Зеленскі, уласна кажучы, калі абвяшчаў свой ультыматум, ён патлумачыў, што гэта не проста там знянацку зроблена, што доўга ішлі контакты по лінії спецслужбаў, по лінії вайскоўцаў, і Лукашенку перадаваліся меседжы, што спыняйте гэту падтрымку Расіі. Ну, але паколькі кліент, так бы мовіць, аказаўся упартым, што высветлілася, што ён толькі мову сілы разумее, ну, вось да гэтай мовы і прыбеглі украінцы, яе і скарысталі, як бачым, даволі эфектыўна. Таму для мяне гэта было прагназавана, тут толькі цікавыя дэталі. Я думаю, што Лукашенко ўжо не чакаючы сустрэчы з Пуціным, канешне, яму званіў, тэлефанаваў, яны ўжо перамаўляліся, таму што ўвогуле без дазволу Москвы адключыць гэтыя рэтранслятары, ну гэта было б занадта вялікай дзёрзкасцю. Я думаю, што Лукашенко найхутчэй, што яго пераконваў прыблізна тымі аргументамі, якія нечакана вось шчыра нейкі час таму прагучалі ў ягоным інтэрв'ю тэлеканалу Аль-Арабія, што ўся Беларусь як на далоні прастрэльваецца, што калі што, дык мы вельмі ўразлівыя. І я думаю, што гэта было даволі эмацыйна, прыблізна ў такім стылі, што ну, Володя, паслухай, калі што, калі размалоцяць мой мазырскі НПЗ, ты ж сам без паліва, твоё войска без паліва застанецца. Давай лепей тут, гэтыя ж украінцы, яны такія адмарожаныя, лепей давай з табой тут адступім. Што табе гэтыя 3-4 рэтранслятары? Ты і так моцны, ты і так перамагаеш. Я думаю, ну гэта я мадэлюю, канструюю, але гэта цалкам у стылі Лукашэнкі. Ну і тут безумоўна рэакцыя, ну как бы Москвы атрымліваецца, што яны пайшлі, далі на этую згоду і хутчэй за ўсё, як вы слушна заўважаеце, дзеля таго, каб забяспечыць нейкую захованасць НПЗ і паставак паліва. Так, я думаю, што для Пуціна сапраўды важней, каб Беларусь заставалася вось такой рэсурснай базай, зборачным цэхам, пастаўшчыком патрэбнай прадукцыі для войска і для абаронна-прамысловага комплексу. Ну і як плацдарм, як патэнцыйная такая пагроза і ўкраіне, і краінам Балтыі. А так, я думаю, што Пуцін рэальна ацэньвае моц беларускага войска, што яно не мае баявога досведу, яно не мае адпаведна маральнага духу, і Лукашенко фактычна гэта прызнаў тым самым тэлеінтэрв'ю, пра якое я згадваў. Ён сказаў, што беларусы не хочуць ваяваць. І не толькі цывільныя беларусы, войска, гэта ж зрэз грамадства, і сацыялогія паказвае, што у расколатым беларускім грамадстве акурат наконт не ўступлення ў вайну з Украінай фактычна кансэнсус. І Лукашенко таксама разумее, адчувае гэты кансэнсус. Ён выдатна разумее, што калі уступіць сваім войскам у гэту вайну ці пачаць абмен ударамі, хаця б без нейкай наземнай аперацыі, то гэта для яго проста брама ў пекла адчыняецца. Ну да, с аднаго боку безумоўна, але вот гэтае маўклівае з боку Мінска адключэнне ніяк Лукашенко яго не пракаментаваў. З другога боку, той же самы Зеленскі кажа, што мне дакладаюць, што яны не працуюць зараз, але ці яны адключаныя, ці яны знятыя, невядома. Мы будзем сачыць за гэтай інфармацыяй, за гэтай, што там далей будзе адбывацца. Але не выключаны ж такі варыянт, што ну да, взяли, зараз отключили. А потым гэтыя рэтрансляторы, я не спец, але чытаў розныя варыянты, кажуць, могуць паставіць на нейкія такія, скажем там, на
адмысловыя машины і будуць такія мабільныя пункты, якія будуць перасоўвацца і ў патрэбны момант уключацца і перанакіроўваць гэтыя шахеды. Што ў такой сітуацыі? Тэхнічна, я думаю, гэта магчыма, і можа там маскоўскія генералы і падказваюць такія варыянты, але мне здаецца, што Лукашенко тут не стане жартаваць. Ужо з гэтымі рэтрансляторамі, я думаю, што ён збольшага разруліў пытання, і ён не будзе тут лёс выпрабоўваць, таму што добра, я думаю, ён запомніў пагрозы гэтага мадзяра. А вось для яго далейшая праблема, ён, напэўна ж, пралічвае, што Зеленскі цяпер, адчуўшы поспех, пачне патрабаваць таго, на што ён ужо намякаў, каб спынялі пастаўкі паліва для расійскага войска, каб увогуле беларуская абаронка перастала працаваць на Москву. І вось гэта болей цяжкая задача. Я думаю, што вось анансаваная сустрэча Лукашэнкі з Пуціным, напэўна, гэта ў самы найбліжэйшы час будзе, і напэўна ж, безумоўна, яны будуць гэтае пытанне абмяркоўваць, таму што гэта ўжо і балюча закранае інтарэсы Расіі, таму што Беларусь важнае мае значэнне ў сэнсе гэтых паставак, асабліва калі гараць расійскія НПЗ. І таму ўжо Пуцін тут можа заўпарціцца. І для Лукашэнкі гэта праблема сама па сабе, незалежна ад пазіцыі Пуціна, таму што тут ужо гаворка не пра некалькі там гэтых скрынь з апаратурай, а пра тое, што гэта цэлыя галіны народнай гаспадаркі, эканомікі. Яны прыносяць добры прыбытак, тая ж нафтавая галіна, ці той же інтэграл, там гэтыя мікрасхемы састарэлыя, здаецца, нікому не былі патрэбныя, а цяпер пайшлі за малінку ў Расію. Гэта лепей, чым нічога. І гэта прыбыткі, гэта занятасць людзей, і калі ўсё гэта спыніць, па-першае, гэта і тэхнічна адразу немагчыма, па-другое, гэта балючы удар ужо па самой беларускай эканоміцы. І тут Лукашенко будзе выкручвацца. Будзем глядзець, наколькі Кіеў будзе метадычны ў сваім ціску і якую пазіцыю зойме Москва. Я думаю, што вось гэта сітуацыя між молатам і кавадлам для Лукашэнкі застаецца, і ён будзе старацца неяк выкручвацца, зважаючы на тое, чыя пагроза на той ці іншы канкрэтны момант мацнейшая, ці з боку Кіева, ці з боку Москвы. Ну, ведаеце, так, вы хотели спытаць. Ну да, я вот менавіта хацеў удакладніць ваше бачанне, аналіз сітуацыі, бо вы ў сябе ў артыкуле, які вот позна вечарам учора напісалі, звяртаеце увагу на тое, што сапраўды Зеленскі-то адчуўшы, што атрымліваецца, ну хай не нахіліць, каб уже не крыўдзіць, а прымусіць здаць назад Лукашенку, ён зараз, як кажуць, карта пашла, трэба гуляць, і сапраўды паставіць рубам спачатку вот пра пастаўкі паліва ў Расію, потым пра там спыненне працы завода. Вот будзе такое ці не, ці яго астудзяць, скажуць, хопіць, не трэба, зрабілі, не будзем ужо там дзеда напрыгаць асабліва моцна. Тут залежыць ад таго, якая лінія возьме верх, таму што украінцы гэта людзі эмацыйныя такія, адчуўшы вось гэты драйв, яны могуць і перагуляць, так бы мовіць, таму што тут ўсё ж такі, на мой погляд, важна, каб быў пэўны рэалізм, таму што можна папалохаць Лукашэнку, але патрабаваць ад яго немагчымага. Вось я тут хачу згадаць якраз апошнімі днямі, калі разгарэлася гэтая дыскусія там пра магчымую вайну, пра варыянты паводзінаў Лукашэнкі, калі не памыляюся, Вадзім Кабанчук, гэта былы Каліновіц, цяпер ён у кабінеце Святланы Ціхановскай, прывёў прыклад Маннергейма, фінскага лідара, які на пачатку за Гітлера ваяваў, а потым у 44-м годзе перамяніў бок канфлікту, перайшоў на савецкі бок фактычна, і ўжо супраць нацыстаў ваявалі фіны. Ну, але я думаю, што Лукашенко беларускім Маннергеймам не стане з шэрагу прычын. Па-першае, не такія ўжо кепскія справы на фронце ў Расіі, таму што 44-й год ужо было зразумела, што гітлераўская Нямецчына безнадзейна прайграе. Што тычыцца расійска-украінскай вайны, так,
мы бачым, што цяпер украінцы атрымалі пэўную перавагу ў дронавай вайне, яны на куражы, яны на драйве, але сказаць, што адбыўся карэнны пералом, пакуль што не выпадае. Ну і ўвогуле Лукашенко занадта глыбака залез у гэту пастку расійскую, каб з яе выскачыць. Усё ж Фінляндыя не была настолькі залежная ад Расіі, напрыклад, у эканамічным плане. Спадар Александр, калі уже закранули гэтую тэму, мы неяк так з вами не рабілі эфіры ў гэтыя некалькі дзён, пакуль разгарэліся самыя вострыя спрэчкі і дэбаты з нагоды таго, што добра будзе, калі ударыць Украіна па гэтых рэтрансляторах, а можа і не толькі па іх, як дасць это нам акно магчымасці, як это любяць казаць, ці гэта ўсё ж таки будзе не на карысць і краіне, а тым больш людзям і гэтак далей. Шмат пісалі нам каментароў, і ёсць, дарэчы, і сёння таксама, што, маўляў, гэта выкліча крызіс улады і чым гэта дрэнна як для беларусаў за мяжой, для апозіцыі, так і для беларусаў унутры Беларусі, бо гэта адкрывае нейкія магчымасці. Вы на якім баку гэтай спрэчцы? На баку здаровага сэнсу. Ну, глядзіце, па-першае, я пралічваў і бачыў, адчуваў, што украінцы не пойдуць на вось такі кінетычны, як кажуць, удар па гэтых рэтрансляторах, нават калі уявіць сітуацыю, што Лукашенко б заўпарціўся. Таму што, нагадаю, у лютым ужо і прэзідэнт Зеленскі і міністр абароны Фёдоров, украінскі міністр абароны, яны абвяшчалі, што 3 ці 4 рэтрансляторы на беларускай тэрыторыі яны вывелі з ладу. І тады ніякіх не было дронавых удараў, ніякіх выбухаў. Я не эксперт, але эксперты кажуць, што там два варыянты былі магчымыя: або сродкамі радыёэлектроннай барацьбы, або нейкай хакерскай атакай. Не ведаю, цяжка мне ўявіць дэталёва, але там нейкія мэш-сеткі ёсць, якія можна там адключыць, паралізаваць і гэтак далей. Карацей кажучы, эксперты сцвярджаюць, што гэта можна зрабіць дыстанцыйным шляхам, без вось гэтых удараў нейкай зброяй, дронамі там ці ракетамі па беларускай тэрыторыі. Таму я думаю, што Украіна у кожным разе, яны бралі на арапа Лукашэнку, а біць па Беларусі яны не збіраліся, таму што вось глядзіце, сёння я прачытаў перад нашым эфірам, галоўнакамандуючы украінскі Александр Сырскі кажа, што трэба нам подцягнуць трохі болей войскаў да беларускай мяжы, там на всякі пажарны. Ну не подцягнуць, а стварыць яшчэ дадаткова некалькі брыгад. Брыгады, так, правильно. Дзякуй за удакладненне, стварыць некалькі брыгад. Гэта значыць, што на поўначы па Украіны няшмат сіл. Наколькі я ведаю, гэта прыблізна 15 000, гэта разам узброеныя сілы Украіны, там паліцыя, памежнікі, тэрытарыяльная абарона, гэта не надта вялікія сілы, і таму уявіць сабе, што Украіне проста украінскае кіраўніцтва і цывільнае, і вайсковае гарыць жаданнем адкрыць яшчэ адзін фронт, не, канешне. У іх таксама абмежаваныя рэсурсы, яшчэ болей абмежаваныя, чым у Пуціна, у сэнсе чалавечых рэсурсаў. Вось, і таму я думаю, што гэта ўсё было ў рэчышчы, як я ўжо сказаў, псіхалагічнай вайны супраць Лукашэнкі. Таму я з самага пачатку не быў у лагеры алармістаў, што ай-яй-яй, усё, завтра пачнецца вайна. Яшчэ болей. Я думаю, што нават калі б ударылі дронамі па гэтых рэтрансляторах кропкава, або там зайшла б нейкая дыверсійная група украінская і нейкім чынам бы іх вывела з ладу, Лукашенко б не стаў адказваць там ударамі з іскандэраў ці арэшнікам. Ён бы гэта ўсё стрываў, зрабіў выгляд, што нічога не адбылося, а ў душы нават палёгкай бы ўздыхнуў, можа, што выведзены з ладу гэтыя рэтрансляторы. Таму імавернасць гарачай вайны была невялікая, але на гэтым фоне мяне, ну, шчыра кажучы, уразіла вось такая пазіцыя той часткі людзей, якія ледзь не клікалі вайну
беларускі дом, маўляў, гэта адкрые нейкія светлыя перспектывы дэмакратычных пераўтварэнняў. Вайна ёсць вайна, яна непрадказальная, і з вялікай імавернасцю, па-першае, будуць гінуць людзі, беларусы, так ці іначай там, які б не быў маральны дух войска, але калі загадаюць, то пойдуць у бой. Там, можа, палова потым здасца, але так ці іначай іх украінцы будуць ператвараць метадычна ў фарш. Цывільныя таксама пацярпяць. Тут вось і няма вайны, а ўжо прыляцела па гэтым аўтобусе з дзецьмі. А калі пачнуцца мэтанакіраваныя ўдары, 500 цэляў, пра якія казаў Мадзяр, гэта тэрыторыя Беларусі ператворыцца ў пекла. І тут магчымы самыя розныя варыянты. Напрыклад, уявім, што Пуцін уводзіць свае войскі, фактычна акупуе Беларусь. Не фігуральна, як цяпер кажуць, што акупаваная, там не акупаваная, а гэта ўжо будзе акупацыйная адміністрацыя. Паставіць свае тут ракетныя установкі, будзе біць па Ўкраіне, і натуральна, што будзе прылятаць адтуль. І ў выніку мы цяпер кажам, што жорсткая дыктатура, рэпрэсіі, а калі будзе ўведзена вайсковае становішча, уявіце сабе, пра якія тут вызваленні палітвязняў, аслабленне рэпрэсіі, можна весці гаворку. І яшчэ адзін момант, вось, я гляджу, што пераважна у гэтым вось лагеры таких ваяўнічых, так бы мовіць, прадстаўнікоў, людзі, якія за мяжой знаходзяцца. І не таму, што ў Беларусі баяцца выказацца на гэтую тэму, а таму, што там разумеюць, што па іх прыляціць, па іх дамах, па іх сем'ях будзе ўдар. А седзячы за мяжой, лёгка, ведаеце, як Ленін некалі сядзеўшы там у Швейцарыі, абвяшчаў лозунг паразы свайго ўраду ў імперыялістычнай вайне. Але ніхто ў апламбаваным вагоне не прывязе гэтых замежных ваяроў у Беларусь, да яны самі надта не кінуцца, я думаю, у бой. Таму, ведаеце, калі рэзюмаваць гэтыя развагі, то наклікаць вайну на сваю краіну, як кажуць англічане, спаліць дом, каб падсмажыць яечню, і тое, ці падсмажыцца яна, ці згарыць, незразумела. Гэта, на мой погляд, абсалютна неразважліва, гэта я мякка так выказваюся. Да, безумоўна, вайна ёсць вайна, і як бы не хацелася нейкіх там зменаў і так, вяртання і ўсяго астатняга, гэта не факт, што ў выніку такой вайны гэтае вяртанне будзе магчымым, гэтыя змены адбудуцца, а тое, што краіна будзе зруйнаваная, гэта ўжо дакладна вядома. Спадар Александр, я хотел бы з вами закрануть яшчэ одну тему адносінаў Лукашэнкі, Мінска з Захадам. Два нюанса. Першы, давайте возьмем еўрапейскі нюанс, тым больш, што з'явілася две такія абсолютно з розных накірункаў навіны, але на одну і тую ж тэму. Спачатку з'явілася навіна пра ад Марыі Калеснікавай, якая, выступаючы на форуме прамыславікоў у Нямецчыне, адказваючы на пытанне, сказала, што я заўважаю, што змянілася, нібыта, стратегія Захада у дачыненні да Мінска, што яны паступова мяняюць вот эту сваю прынцыповую пазіцыю ніякіх контактаў і толькі ціск на пазіцыю пакуль што яшчэ кулуарных, таких непублічных, але нейкіх перамоваў, і ў якасці прыклада выбачаюся, прывяла званок Макрона. І як працяг, навіну, дарэчы, заўважыў на позірку, прадстаўнік гродзенскіх памежнікаў заявіў, намеснік начальніка гродзенскай памежнай групы Кірыл Шуваеў у відэаінтэрв'ю заявіў, што ў апошні час мы бачым, што адносіны з суседнімі краінамі налажваюцца. Гродзенская памежная група, там, дзе зараз нейкія там чарговыя вучэнні адбываюцца, і на якія і магчымую пагрозу ад гэтых вучэнняў краінам еўразвязу бліжэйшым, Літве, Польшчы найперш, нават звяртаў увагу, калі не памыляюся, ва ўчорашнім сваім звароце Зяленскі. Але ці заўважаеце вы нейкія змены Еўрасаюза у дачыненнях да рэжыма?
Па-першае, зраблю рэмарку наконт гарадзенскай вобласці. Калі я правільна разумею, пра што вы гаворыце, дык там не манеўры, не вучэнні, а просто збор. Ну да, там нейкія там рэзервістаў на зборныя пункты, нібыта для удакладнення асабістых звестак. То бок ва ўсякім разе ім зброю не выдаюць і не подводят там до мяжы з мэтай прорваць сувалскі калідор. Таму тут я думаю, что ведаеце, ідзе ж інфармацыйная вайна, і тыя ж украінскія вайскоўцы, яны на ўсякі выпадак вось гэтым алармізмам таксама займаюцца, каб у зародку неяк стрымаць імаверныя агрэсіўныя памкненні гэтага вось беларускага суседа. Я думаю, что Лукашенко сам гэта ўсяго баіцца. Так што вось гэта такая рэмарка. Па сутнасці вашага пытання, Лукашенко не хлусіць, і намеснік міністра замежных спраў Ігор Сякрэта, які найболей кантактуе з еўрапейцамі, казырае тым, што кожны тыдзень у яго кабінеце гэтыя эмісары там з розных еўрапейскіх сталіц. Гэта праўда. Мы часткова ведаем гэта за кошт выцекаў інфармацыі. Я таксама ведаю пэўную такую закулісную інфармацыю на гэты конт. Але казаць пра тое, што Еўропа змяняе сваю стратэгію ў дачыненні да беларускага рэжыму, вельмі рана. Ідзе зандаж глебы, таму што Еўропа ўсё ж пачынае асэнсоўваць, што рана ці позна нейкае замірэнне паміж Масквой і Кіевам адбудзецца, трэба будзе нанова адбудоўваць архітэктуру бяспекі на кантыненце, а Беларусь гэта важны вузел тут, і Святлана Ціхановская вось падкрэслівае, гэта новая тэза, і яе каманда пачала яе цяпер раскручваць, што Беларусь гэта частка праблемы еўрапейскай бяспекі. Яно сапраўды так, гэта ключавая такая краіна на мяжы агрэсіўнай імперыі і старога свету, супольнасці гэтых вось дэмакратый. І ва ўсе стагоддзі яе стратэгічнае значэнне было вялікае. Нездарма і Пуцін так трымаецца за так званы беларускі балкон. Таму цікавасць да Беларусі ў гэтым кантэксце цалкам зразумелая, але зноў жа, наколькі я ведаю ад абазнаных людзей, усё гэты зантаж упіраецца ў тое, што Лукашенко і ягоныя падначаленыя стаяць цвёрда на той пазіцыі, што давайте будем эканамічныя сувязі наладжваць, там транспартныя, інфармацыяй абменьвацца паміж там вайскоўцамі, памежнымі службамі, і гэта слушна, гэта правільна. Гэта лепей, чым праз прыцэлы аўтаматаў глядзець адзін на аднаго. Але ж у палітычным плане ніякіх саступак Лукашенко рабіць не хоча. У яго асобная гульня з Трампам, там ён болей гнутка сябе паводзіць, а вось з Еўропай ён, як кажуць абазнаныя людзі, упёрся рогам і не з месца. Таму пакуль што гэты зандаж ні да чога такога значнага, наколькі мне вядома, не прыводзіць. Але тая ж самая Калеснікава настойвае, што і Еўропа павінна выкарыстоўваць санкцыі як інструмент для вызвалення людзей, што яны не павінны вось просто так ляжаць і ніяк не выкарыстоўвацца на карысныя мэты. Всё ж таки, як лічыце, гэты месседж паціху патроху будзе ўспрымацца на захадзе, бо не толькі Калеснікава вот не спыняюць свае паездкі, сустрэчы і спробы давесці гэтую думку, і іншыя палітыкі, той же самы Кавалеўскі, Хоміч і іншыя. Вот ўсё ж таки змены будуць ці не? Ну, у Калеснікавай гучаць прыгожыя агульныя лозунгі, а тут трэба ўсё раскладаць па палічках, тую ж санкцыйную палітыку. Рэч у тым, што большая частка санкцый, самыя важкія санкцыі былі ўведзены за што? Давайте згадаем. За міграцыйны крызіс, а ён не спыніўся, за пасадку вось гэта самалёта з Романам Пратасевічам. Вось, ну, Пратасевіч уже нібыта не апозіцыянер, дакладна не апозіцыянер, але тут на раз-два гэтае пытанне не вырашыш, не здымеш гэту блакаду. Хоць тут якраз, мне здаецца, пэўны прагрэс можа
быть, тым более что Америка уже санкции с Белавии зняла. Але самое галоўнае, про что я хотел сказать, самые жорсткія абмежавальныя захады Европы были уведены за саўдзел рэжыму Лукашэнкі у агрэсіі супраць Украіны. І пакуль доўжыцца вайна, як яны могуць зняць гэтыя санкцыі? Няма прычыны для гэтага. Іншая рэч, што нейкая у перспектыве ва ўсякім разе абмежаваная дээскалацыя, яна магчымая. І я ўжо некалі згадваў у вашым эфіры, здаецца, про тое, што яшчэ летась група беларускіх экспертаў Артём Шрайбман і ягоныя калегі распрацавалі вось якраз дарожную мапу абмежаванай дээскалацыі ў дачыненнях паміж Еўропай і Мінскам. Я не буду тут пераказваць, але там канкрэтныя крокі, якія менавіта нацелены на тое, каб па магчымасці зняць напружанасць, разблакаваць нейкія кірункі ўзаемных дачыненняў. І мы фактычна, вось, каб доўга не тлумачыць тэарэтычна, мы гэта бачылі не так даўно у адносінах паміж Польшчай і Мінскам, калі з аднаго боку палякі авансам адкрылі два памежныя пераходы, а Лукашенко, хоць там ён трошкі і павадзіў за нос Варшаву, але выпусціў Анджэя Пачобута. І вось гэта тая сітуацыя, калі він-він, так бы мовіць, польскія ўлады дамагліся вызвалення знакавага для сябе і для ўсёй нацыі палітвязня, а не толькі рэжым, а і простыя беларусы і эканоміка адчулі палёгку, адчулі перавагі ад таго, што гэтыя два памежныя пераходы адчыніліся. Вось гэта такі канкрэтны кейс, як можна праводзіць такую абмежаваную дээскалацыю. Тут цудаў, канешне, не выпадае чакаць, але лепей па міліметры рухацца ў бок зняцця напружанасці, чым у адваротным кірунку. І зараз, можа быць, да амерыканскага трэку так званага, да перамоваў па маршруту такому Вашынгтон-Мінск, що анансуе Коул ці прыезд, ці вызваленне. Апошні яго допіс у адказ на тэкст Святланы Ціхановскай увогуле дае пэўныя прадчуванні, што будуць вызваленыя нават большая колькасць людзей, чым за папярэднія разы. Але візіта ўсё няма. А зараз, калі Лукашенко яшчэ з'язджае ў гэтую сваю доўгатэрміновую так званую камандзіроўку, то і без Лукашэнкі і візіта не будзе, бо ён жа ж апошняе слово гаворыць. То ўсё гэта адкладаецца. Ці толькі гэтыя ад'езды, гэтыя нейкія затрымкі, з чым, на ваш погляд, звязаны? Ці можа сапраўды страчвае Трамп цікавасць да перамоваў з Лукашэнкам, а адпаведна і да вось гэтых працэсаў вызвалення? Па-першае, зраблю рэмарку наконт гэтай доўгатэрміновай камандзіроўкі Лукашэнкі. Таксама вось такія павярхоўныя, так бы мовіць, назіральнікі ўжо былі ў эйфарыі, ці злараднічалі, што ага, дыктатар уцякае, тут усё такое, спалохаўся ультыматуму Зеленскага. Як цяпер высвятляецца, ён ужо патаемна, закулісна разруліў гэту сітуацыю перад тым, як анансаваць свой візіт. Таму не варта, вось, як і ў іншых пытаннях, рабіць нейкіх паспешлівых і павярхоўных высноваў. Што тычыцца гэтай камандзіроўкі, якую так загадкава абмаляваў Лукашенко, я думаю, што ён да Пуціна выберэцца, прычым пуцінскі прэсавы сакратар Пяскоў сказаў, што гэта не ў Маскве будзе. Ну, магчыма, яны ж кожны год ужо традыцыя сустракаюцца на востраве Валаам, замольваюць там свае грахі. А паколькі грахоў шмат, то гэта можа зацягнуцца на некалькі сутак. Ну і потым, як некаторыя медыі нагадалі, Лукашенко не так даўно анансаваў свой візіт у Інданезію. Гэта далёкая краіна, таксама туды назад некалькі дзён можа заняць. Можа у Эміраты заскочыць там па фінансавых сваіх справах. Ну, тыдзень, 10 дзён, і ён вернецца. Ва ўсякім разе, зноў жа, я магу спаслацца на абазнаныя крыніцы, з якімі кантактую, і яны сцвярджаюць, што гэта праца, скіраваная на вызваленне палітвязняў, сапраўды
працягваецца. Так што варта чакаць добрых навін. А чаму гэты працэс зацягваецца? Наколькі я ведаю, Лукашенко боится продешавіць, ён узнімае цану, мяняе правілы гульні. Гэта з аднаго боку, а з іншага боку амерыканцы таксама падвышаюць стаўкі, таму што, глядзіце, заўжды быў прагрэс, і Коул нездарма кажа пра магчымасць яшчэ большай лічбы вызваленых вязняў у чарговай групе, таму што пачыналі летась год таму з 14, у ліку якіх быў Сергей Тихановскі, а ў сакавіку было ўжо 250. І з кожным разам 4 гэтыя былі этапы вялікія, з кожным разам лічба расла. Я думаю, што Коул хоча, каб гэта тэндэнцыя працягвалася. А чым болей вызваляць, тым болей, канешне, Мінск маракуе. Там генерал Церцель у прыватнасці, таму што яны ж ператасоўваюць спісы, яны думаюць, і каго улучыць, каго папрытрымаць, так бы мовіць, хто, калі яго выпусціць, можа нейкую смуту ўнесці ў апазіцыю. Таксама такія разлікі ёсць у галаве гэтых вось адпаведных дзеячаў. Так што ўсё гэта вельмі няпросты працэс. Ну і глядзіце, з падачы апазіцыі амерыканцы сталі дадаткова вылучаць патрабаванні. Там, каб людям пакідалі выбор, ці аставацца ў краіне, ці з'язджаць. І мы ведаем, што ў сакавіку львіная доля людзей засталася. У Беларусі, здаецца, 235 з 250. Коул публічна загаварыў пра тое, што трэба нешта рабіць з гэтымі рэпрэсіямі, тое, што яны працягваюцца, гэта ненармальна. Карацей, амерыканцы таксама прэсінгуюць Лукашенку, а для яго гэта ўжо балючыя саступкі, таму што у яго жыве гэты страх паўтору 20-го года. Ён увесь час азіраецца на сваіх сілавікоў, каб тыя не западозрылі, што ён іх здае, што ён здраджвае, а мы за што змагаліся, маўляў, пралівалі кроў, толькі не сваю, а чужую. Вось. І гэта ўсё для яго таксама няпростая задачка, таму працэс прытармазіўся, але ён ідзе. Іншая рэч, што тут усё непрадказальна, таму што вось пакуль што Трамп, напэўна, захоўвае да гэтага беларускага трэку цікавасць, а заўтра ён можа да гэтага астыць. Увогуле, увосень выбары ў Кангрэс пройдуць, і ягонае становішча можа палітычнае пахіснуцца, можа стаць яму не да Беларусі. Таму тут, канешне, важна, каб гэты працэс не зацягваўся і каб амерыканцы паспелі максімум палітвязняў, найлепей, каб усіх выцягнуць. Ну і на завяршэнне, спадар Александр, ўсё ж таки вот вяртаючыся да пачатку нашай размовы, так нібыта на сёння гэтая сітуацыя там з рэтрансляторамі, там з ультыматумам, з Крамлём, з якім нібыта дамовіліся на тое, каб даў дазвол на адключэнне гэтых рэтранслятораў, все тут разрулілася на дадзены момант. Але с аднаго боку і Украіна, ну тут інфармацыйная вайна, ёсць свае моманты, працягвае казаць пра небяспеку з боку Беларусі, магчымы напад і гэтак далей. З іншага боку, інстытут вывучэння вайны звяртае увагу на тое, што Москва, Расія, Путін будуць імкнуцца і надалей прыціснуць Лукашенку да таго, каб спакойна з тэрыторыі Беларусі весці, хай не ракетамі, можа быць, хаця ніхто не заракаецца, але як мінімум беспілотнікамі абстрэлы па Ўкраіне. А магчыма і вайсковыя нейкія такія напружанне ствараць з тэрыторыі Беларусі для краінаў ЕС і НАТО, ну для Польшчы і Літвы найперш. То бок, што ціск такі будзе. Так што вось сыходзячы з гэтага, на сённяшні момант сітуацыя разрулена, але ці будзе гэты ціск, ці будзе імкнуцца вось гэты менавіта сцэнар ажыццявіць Пуцін? Ведаеце, што тычыцца гэтага інстытута вывучэння вайны, то я б не перабольшыў ягоную абазнанасць. Гэта група экспертаў, якія сядзяць недзе ў Амерыцы, вось чытаюць тыя ж крыніцы, што і мы чытаем, можа нас слухаюць, і потым робяць нейкія свае высновы. Я не перавялічваў бы вось
значэння, вагу гэтых вывадаў і гэтых прагнозаў. Тут яшчэ можна згадаць, што днямі Wall Street Journal, калі не памыляюсь, напісала пра гэты ціск, але я звярнуў увагу на одну акалічнасць, што, маўляў, збольшага гэты ціск ажыццяўляе амбасадар Расіі ў Беларусі Грызлоў. Ну, прабачце, гэта не той вагавай катэгорыі фігура, каб выклікаць Лукашэнку на дыван у сябе ў амбасаду, ці хаця б да яго прыходзіць і ціснуць на яго. Гэта ўсё паміж ім, Лукашэнкам у сэнсе, і Пуціным вырашаецца. Таму вось, зважаючы на такія дэталі, я гэтым публікацыям не надаю надта вялікага значэння. Можа, мы з вами лепей разбіраемся ў гэтай сітуацыі, чым там гэтыя заморскія кабінетныя нейкія эксперты. Гэта па-першае. Па сутнасці, я яшчэ раз паўтару сваю пазіцыю, на сёння, я думаю, у Пуціна няма рэсурсу, ні каб адкрываць другі фронт супраць Украіны, ні каб нейкую рабіць сур'ёзную правакацыю супраць адной з краін НАТО, таму што можа так прыляцець, што мала не здасца. Еўропа, мы бачым, таксама не такой ужо слабой, аказалася і перастала, груба кажучы, жаваць смаркачы. Яна ўсё болей дапамагае Украіне, і Зеленскі намякае на тое, што вось калі вялікая сямёрка выканае свае абяцанні, то нейкае яны атрымаюць такое вундерваффе, так бы мовіць, што гэта яшчэ кветачкі, тое, што цяпер уже пылае Москва. Так што можа быць яшчэ горай. І ў гэтай сітуацыі, я думаю, Пуціну не да другога фронту, ні супраць Украіны, ні супраць краінаў Балтыі. Хоць яшчэ раз падкрэслю, у стратэгічным плане, канешне, беларускі балкон для яго вельмі важны, і за яго будзе Москва трымацца, на жаль, вельмі чэпка. Але не трэба панікаваць, не трэба ўпадаць у алармізм, трэба, каб была свая галава на плячах і заўжды цвяроза аналізаваць тое, што адбываецца вакол нас. Дякую вялікі. Я нагадаю, што з намі быў палітычны аглядальнік інфармацыйнага агентства «Позірк» Александр Класкоўскі. Дякую вялікі яшчэ раз, спадар Александр. Подписывайтеся на яго тэлеграм-канал і чытайце яго у тэлеграм-канале «Позірка» і на сайце інфармацыйнага агентства. Ну і, безумоўна, не забывайте подписываться на YouTube-канал Еўрарады. До сустрэчы. Жыве Беларусь. Усяго найлепшага.